Вам здаецца, што апошнім часам вы толькі і ляжыце ў ложку і нічога не робіце? Ці вы хтосьці, хто лёгка стамляецца і адчувае, што нічога не хоча рабіць? Ці лічыце вы, што гэта нішто іншае, як звычайная лянота? Насамрэч, ёсць шмат агульнага паміж лянотай і выгараннем, з-за чаго цяжка адрозніць адно ад другога. Выгаранне – гэта негатыўны стан эмацыянальнага, фізічнага і ментальнага знясілення, які з'яўляецца ад празмернага стрэсу і немагчымасці справіцца з ім. У 2010 годзе толькі ў ЗША каля 75% дарослых адчувалі сімптомы выгарання, з якіх 40% мелі сур'ёзныя праблемы. Цяпер як ніколі ўзнікла патрэба вывучаць і разумець характар выгарання. Таму вось 6 прыкмет таго, што зараз вы адчуваеце не ляноту, а менавіта выгаранне. Першае. Вы адчуваеце адарванасць ад усяго. Вы робіце штодзённыя справы быццам на аўтапілоце? Маеце стойкае пачуццё адарванасці ад самога сябе? Калі вы пакутуеце ад выгарання, адна з рэчаў, якія вы перажываеце, але не цалкам усведамляеце ці разумееце, гэта дэперсаналізацыя. Людзі, якія яе перажываюць, часцей за ўсё гэта тыя, у каго траўма, кажуць пра дзіўнае эмацыянальнае здранцвенне або пустэчу, быццам яны глядзяць на ўласнае жыццё звонку. Яны больш не адчуваюць сябе сабой. Іх больш нішто не цікавіць. Яны стала змагаюцца з непераадольным пачуццём бездапаможнасці і немагчымасці вярнуць кантроль над уласным жыццём. Другое. У вас калісьці была матывацыя. Лянота – гэта рыса характару, а рысы характару доўга не змяняюцца на працягу часу. Лянівы чалавек ніколі не хоча прыкладаць намаганні ці прысвячаць сябе чамусьці. Але калі ў вас была матывацыя і дасягненне, часта надзвычайнай у некаторых галінах, і вы толькі нядаўна адчулі знясіленне, апатыю і адсутнасць матывацыі, то хутчэй за ўсё у вас выгаранне, а не лянота. Трэцяе. Калісьці вы захапляліся. Дакладная розніца паміж кімсьці, хто выгараў, і кімсьці лянівым тое, што ў першага калісьці былі рэчы, якімі ён захапляўся, але яму ўжо складана знайсці інтарэс або асалоду ад іх. Гэта можа быць талент, спорт або проста ваша вучэбная ці прафесійная прадукцыйнасць. Праз выгаранне вам цяжка рабіць рэчы, якія вы любілі ці якімі вы захапляліся. Вы нават можаце пачаць ненавідзець або шкадаваць праз тое, як моцна вы стаміліся ад гэтага і давялі сябе да мяжы. Чацвёртае. Вы сталі капрызным і раздражняльным. Вы заўважылі, што нядаўна сталі рэзкім і лёгка раздражняльным? Вы часта адчуваеце, што цяпер не кантралюеце эмоцый і не ведаеце чаму? Капрызнасць і раздражняльнасць звычайныя, але часта непрыкметныя рысы выгарання. Таму, калі ў вас цяжкасці з кантролем эмоцый, асабліва калі раней у вас не было такой праблемы, то прычынай можа быць гэта. Лянівыя людзі, наадварот, расслабленыя, нязмушаныя, спакойныя, іх нішто не кранае. Нумар 5. Вы занядбалі клопат пра сябе. Адна з самых хвалюючых прыкмет таго, што вы маглі эмацыянальна і фізічна выгараць, гэта калі вы больш не клапоціцеся пра сябе і сацыяльна аддаляецеся ад іншых. У вас трывожныя змены ў вашым рэжыме прыёму ежы і рэжыме сну, вы перастаеце прыкладаць намаганні, каб даглядаць сябе або выглядаць добра, і вы схільныя марнаваць большую частку часу ў адзіноце нічога не робячы, бо вы вельмі лёгка стамляецеся нават ад звычайных спраў. Але вы ж не заўсёды былі такім. І шостае. Гэтыя змены адбываліся паступова. Апошняе, але, напэўна, самае важнае, што вы павінны ведаць пра выгаранне тое, што яно адбываецца паступова. Усё вышэй згаданае, страта інтарэсу і матывацыі, асабліва ў рэчах, якія любілі, адчуванне адарванасці ад сябе і ад усяго, што навокал вас, сацыяльная замкнёнасць і занядбанне ўласнага клопату не адбываюцца за адзін дзень. Даследаванні паказваюць, што існуюць 5 галоўных этапаў выгарання, кожны з павышэннем узроўню сур'ёзнасці. Фаза мядовага месяца, пачатак стрэсу, хранічны стрэс, выгаранне і звыклае выгаранне. Шмат людзей адчуваюць сімптомы ўжо на другім этапе, калі стрэс яшчэ ўмераны, але аптымізм, інтарэс, матывацыя і прадукцыйнасць могуць ужо пачаць паніжацца. І калі вы дасягаеце 5-га і апошняга этапу, згасанне ўжо так укараняецца ў вашым жыцці, што устойлівыя ментальныя і фізічныя стомы становяцца больш інтэнсіўнымі і цяжкімі для лячэння. Развіваецца дэпрэсія і трывога. Калі рана заўважыць прыкметы выгарання, то стане значна лягчэй атрымаць дапамогу і акрыяць ад яго. Менавіта таму так істотна павышаць свядомасць аб выгаранні замест таго, каб спісваць усё на ляноту, як робіць большасць людзей. Таму, калі вы або хтосьці са знаёмых пакутуе ад ментальнага эмацыянальнага
эмацыянальнага выгарання, калі ласка, не вагайцеся ўжо сёння атрымаць дапамогу ад спецыяліста. Калі вы знайшлі карысць ад гэтага відэа, не забудзьцеся паставіць падабайку. Не бойцеся пакінуць каментарыі са сваімі думкамі, вопытам і прапановамі, а таксама падзяліцеся відэа з тымі, хто змагаецца з выгараннем. І, вядома, дзякуй за прагляд.